Надвор'е ў гэты вечар выдалася зусім нелётным ва ўсіх сэнсах гэтага выказвання. Дождж, грымоты, чарада маланак. Але моцная цікавасць і жаданне ўбачыць кажаноў падштурхнулі аматараў рукакрылых пакінуць цёплыя дамы і ўсё ж адправіцца ў шлях па азёрным коле. Усяго на тэрыторыі Беларусі налічваецца 19 відаў кажаноў. Самымі распаўсюджанымі з'яўляюцца позні кажан і рудая вячэрніца. Если говорить о интересных видах, безусловно, то здесь необходимо, конечно же, упомянуть гигантскую вечерницу, которую обнаружили в Центральном Полесье спустя 85 лет после ее последней регистрации, и средиземноморского нетопыря, который активно начал колонизировать нашу страну. Першае маштабнае даследаванне кажаноў на тэрыторыі краіны праводзілася ў Белаверскай пушчы. Прычыны выбару менавіта гэтай лакацыі досыць важкія, адзначаюць спецыялісты. Для охраны летучих мышей Белаверская пуща больше всего подходит, потому что этот лес менее всего был затронут, много осталось дуплистых деревьев, старых деревьев, поэтому именно здесь мы, благодаря последним исследованиям, находим и новые виды, которые раньше не были для Белаверской пущи. Вот над нами. На жаль, убачыць кажаноў было практычна немагчыма. Зноў жа ўсяму віной умовы надвор'я. А вось з дапамогай спецыяльнай тэхнікі кожны меў магчымасць пачуць характэрныя для рукакрылых гукі. Пользуясь ультразвуковым детектором, мы пытаемся услышать животных, которые охотятся над поверхностью водоема. Кажаны – сімвал кашмараў, прывідаў, хворага ўяўлення. Стэрэатып з дваякім сэнсам. На самай справе гэта даволі цікавыя жывёлы, некаторыя уяўляюць іх нават містычнымі. Аматары начнога ладу жыцця маюць пэўныя адрозненні. Напрыклад, у той час, калі адны харчуюцца кветачным нектарам, іншыя аддаюць перавагу свежай крыві, што мае дачыненне да так званых кажаноў-вампіраў. Але на тэрыторыі Беларусі гэтых прадстаўнікоў, на жаль, а можа і на шчасце, сустрэць нельга. Анастасія Кудзіч, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».